Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, у гэты дзень і ў гэты час, як звычайна з намі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый день, спадар Павел. Добрый. Можа быть, хацелі б самі на якую-нибудь тэму звярнуць увагу, ці пойдзем па... Як звычайна па пытаннях. Як звычайна па пытаннях. Добра, я б тады, ведаеце што, спадар Павел, хацеў бы з вами абмеркаваць такую тэму, як гэта чарговая хваля рускамірскай навалы, якая адбываецца ўнутры Беларусі, і падставу паразважаць на гэтую тэму как бы далі вось гэтая рускамірскай некрамастачкі Жыгімонт, якая раптам заўважыла, што беларуская мова ёсць на пэўных там банкаматах, на установах, там яшчэ дзе-нибудь прычапілася да слова спампаваць і пачала на чыстай расійскай мове, ну как рускія гавораць, там матюкамі. Вот так вот і абурацца з нагоды таго, што вось руская мова, беларуская мова, вы тут што, тут нейкія тут бандераўскія эльфы, там ці яшчэ што-нибудь і гэтак далей. І з гэтай нагоды з аднаго боку мы бачым, як ну нібыта не даюць разгарнуцца прыхільнікам рускага міру, кшталту там Мерсалімавай затрымлівалі, Агафонова, таксама ёсць там пытанні, там яшчэ там у аднаго сталініста выскочыла прозвішча з галавы, але у той же час наезды на беларускае штосьці яны ніякім чынам не стрымліваюцца. Вот пра што гэта сведчыць? Яны збольшага ніколі не стрымліваліся, калі мы кажам пра сістэмную палітыку. Фактычна яшчэ з часоў Лукашенка такая палітыка вынішчэння і аслаблення ўплываў нацыянальных інтарэсаў, нацыянальнай мовы, нацыянальнай культуры адбывалася, беларуская мова зневажалася, і калі нехта з прадстаўнікоў афіцыйнай улады і выказваўся ці выкарыстоўваў беларускія словы, то заўсёды грэбліва і зневажліва, там змагары, свядомыя, вось у такім кантэксце гэта ўсё рабілася, і дамінацыя расейскасці была у Беларусі, на жаль, заўсёды, што выклікала нават даволі вялікае здзіўленне у замежных студэнтаў, якія вучылі беларускую мову. Напрыклад, у Польшчы, у Варшаўскім універсітэце ёсць кафедра беларусістыкі, і там палякі вывучалі беларускую мову, ехалі на практыку ў Беларусі і здзіўляліся, што калі яны размаўлялі дзесьці ў крамах па-беларуску, іх не разумелі. Для іх гэта быў шок. І гэта, на жаль, не шок, а драма і трагедыя беларускага народу. І зараз, канешне ж, палітыка гэта інтэнсіфікавалася, збольшага звязана з тым, што маргіналы атрымалі магчымасць зневажэння беларускай мовы як праяўленне такога гераізму, патрыятызму, такога панрасізму, панрускасці, так бы скажем так. У Беларусі любое слово, любая назва, гэта ўжо у іх вачах, у іх разуменні гэта зневажэнне вялікай рускай ідэі. І, безумоўна, гэта трэба вынішчаць, як калісьці расейцы вынішчалі, забаранялі у часах расійскай імперыі выдаваць кніжкі, размаўляць акрамя вёскі на украінскай ці беларускай мовах. І гэта палітыка культурнага генацыду зараз павялічылася і зараз узмацнілася. І, канешне, на маю думку, што больш праблематычна гэта вульгарызацыя беларускай культуры, то бок вось гэтай вульгарнай расійскія мацершчына, так, нелітаратурная мова, яна нецэнзурная, яна ўсё больш і больш ахоплівае не толькі беларускае грамадства, але таксама інтэлектуальнае грамадства. Я вось неаднакротна назіраў такія даволі дзіўныя працэсы, гэта частка ўжо коду такога культурнага, калі прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, беларускага апазіцыйнага, так скажем, руху, яны
спакойна выкарыстоўваюць нецэнзуршчыну, гэтую расійскую мацершчыну, так, у размовах, у прыватных, замяняючы вельмі актыўна нават проста словы, што вельмі небяспечна. Больш таго, я заўважаю, што шмат падлеткаў і з Украіны, і з Беларусі ў меншым стопню, але вось з Украіны мне гэта вельмі з назіральняў. Я гэта бачу, што выкарыстоўваюць рускі мат, што, па-першае, гэта забруджванне ввогуле слоўнікавага запасу, забруджванне ментальнасці, забруджванне нейкага культурнага коду вось з аднаго боку, а з іншага боку гэта таксама часткова сведчанне прыналежнасці ментальнай да расійскага свету, бо збольшага увесь вось гэты нецэнзурны набор, гэта расійска-мірскі гэты набор, і ён вельмі інтэнсіўна ахапіў беларускую культуру, нават рускамоўную беларускую культуру, украінскую культуру. Гэта прасоўваецца ў расійскіх фільмах, у расійскіх серыялах, і змагацца з гэтым нават на такім узроўні неабходна хаця б у беларускай культурнай незалежнай прасторы. Калі беларусы, якія стаяць у апазіцыі да расійскага свету, да расійскай агрэсіі, да акупацыйнага рэжыму ў Беларусі ўсё ж такі выкарыстоўваюць вось гэтыя слоўнікі, нават гаворачы па-расейскі, але расійскі мат, гэта самазнішчэнне культуры сваёй індывідуальнай і культуры такой больш калектыўнай. Трэба, што нам рабіць, акрамя таго, што ацэньваць, што адбываецца ў Беларусі, і панаванне расійскага свету, гэта адмаўляцца перш за ўсё ад вось гэтых культурнага генома расійскага свету, расійскай нецэнзурнай брані, расійскага вось гэтага крымінальнага нават слоўнікавага запасу, бо даволі шмат у расійскамоўных беларусаў вось гэты крымінальны код расійскай культуры ўсцяж сядзіць. І вось змена свайго ўнутранага коду культурнага — гэта патрэбны крок для пераладавання, перазагрузкі беларускай культуры, нават расійскамоўнай. Я ўжо нават не кажу пра беларускамоўны. Дарэчы, тыя людзі, якія карыстаюцца актыўна беларускай мовай у прафесійным жыцці, нават у бытавым, значна менш выкарыстоўваюць вось гэты расійскую смеццевую мову, якая перш за ўсё ўплывае на ментальнасць, псіхалагічна, мне так падаецца. Але глядзіце, я ўсё ж таки так бы мовіць, наступстваў, да чаго можа гэта прывесці. Калі раней, там, скажем, до 2020 года, умоўна кажучы, яны ж і раней былі гэтыя рускамірцы, якія там спрабавалі смяяцца з беларускай мовы, спрабавалі нешта там абурацца ці яшчэ што-небудзь, і гэта было на ўзроўні пасмяяцца на іх у адказ, што тебе там нейкай ізвіліны не хапае, каб вывучыць мову краіны, у якой ты жывеш. Можа, у тебя со сківіцай праблемы, что ты не можешь вымавіць Беларусь там ці яшчэ што-небудзь. Пасмяяліся, разышліся і ўсё. А зараз яны ж дайшлі до таго, сітуацыя такая, что пишутся доносы. Пишутся доносы, і людзі на падставе гэтага трапляюць за краты. Давайте ось з самага такога сыходзіць пессімістычнага сцэнару тотальнай русіфікацыі. Беларусі, яе значна прасцей зрабіць. Чамусьці вось гэтыя квазірускамірцы не едуць у Чачню, так, і не крычаць, што там па-чачэнскі там вы размаўляеце, што вы не можаце чалавеческі язык вывучыць. Чачне іх там і закапаюць. Альбо куды-небудзь там у Рэспубліку Тыва яны там паедуць і будуць тувінцам нешта там упіхіваць, што яны не на настоящем рускам языке гавараць. Беларусі сітуацыя зусім іншая. Так, і гэта ў той матухні Расіі, дзе там вялікая руская культура, альбо ў Татарстан няхай яны там з'едуць і з'ездзяць і паспрабуюць у школах там крычаць, што давайце вывучаць расійскую мову. Адразу, скажем,
адчуюць на сябе вялікую рускую культуру ў Татарстане. На жаль, у Беларусі, канешне, такіх зараз рэакцыяў чакаць нам не прыходзіцца, нават гэта ў добрыя часы лібералізацыі такога не адбывалася. Хіба было некалькі такіх выпадкаў, хіба калі Заметалін прыйшоў у супермаркеты, хацеў там на прадаўчыню казаць, што вось ты там са мной на рускам языке гавары, а не па-беларуску, нават адміністратара выклікаў. Тады такія вось ужо змена ў ментальнасці адбывалася, але ўсё ж такі вось гэты рускі мір даволі моцна сядзеў у галавах лукашыстаў. Але давайте вернемся да такога песімістычнага сцэнару, калі ў Беларусі адбудзецца тотальная зачыстка беларускай прасторы, нават на ўзроўні сімваляў, калі будуць ўжо лацінку зачысцілі, будуць вымушаць і хутчэй за ўсё да гэтага дойдзе, як гэта было ў савецкія часы, бо на гэтых знаках, так, якія віселі дарожных, дзе гарады прызначалі, там же не па-беларуску пісалася, там па-расейску ўсё пісалася. І прыпынкі хіба толькі ў Менску на станцыі метро па-беларуску гэтыя прыпынкі называліся ў савецкія часы, але збольшага ва ўсіх гарадах у Беларусі усе назвы, нават не буду ўжо не ўпэўнены ў тым, але нават назвы адміністрацыйных нейкіх там будынкаў яны былі па-расейску. Фактычна назвы вуліц, назвы магазінаў, крамаў, усё было па-расейску. Беларускасці ў прасторы, прынамсі ў усходняй Беларусі, беларускасці ў прасторы не было. Магчыма, недзе, я, на жаль, не дам руку на адсячэнне, што было на двух мовах напісана універсітэт імя Леніна па-беларуску і па-расейску, не буду гарантаваць. Але шмат якія установы, тым ліку вышэйшыя, пісаліся толькі выключна па-расейску. Не было і школы, і універсітэты, не было назваў шыльдаў па-беларуску. І да гэтых практыкаў, на жаль, калі мы будзем сыходзіць з самага негатыўнага сцэнару, можа вярнуцца. Вось гэты агалдзелы русізм, ён, канешне, можа пахаваць нават такія асобныя элементы беларускай моўнай прасторы. З гэтага самага драматычнага аспекту мы павінны сыходзіць. Але гэта можа часова паўплываць на серадовішча мовы і культуры ў Беларусі, але гэта ўжо ніяк не спыніць распаўсюджанне беларускай мовы, бо ўсё ж такі зараз ва ўжыванню беларускай мовы значна больш, чым гэта было у часы, скажем, заняпаду Савецкага Саюзу. Так, было БТ, там 3 каналы, беларускае тэлебачанне, навіны на беларускай мове, памятаю, яшчэ глядзеў. Але ўсё роўна гэта было эпізадычна, гэта не было палітыкай, гэта не было палітыкай узмацнення беларускай мовы. Гэта хутчэй было, як, ведаеце, як у нейкім этнаграфічным музею. Але ўсё роўна, нават калі там Бондаровы, гэтыя Жагімонды, дарэчы, вельмі рускае імя, так. Чаму яна яе не змяніла? Это ж трэба данос напісаць, на спадарню. Што ж ты за... Трэба Акцябрынай называць сябе, ці Пуцінінай, альбо Сталінінай. Што ж яна сябе называюць? Прозвішча ворага расейскага свету, Жагімонд. Непарадак. Але вернемся да пытання. Так, не выключаю, што можа наступіць татальная зачыстка беларускай мовы, калі яна будзе вывучацца ў школах факультатыўна, калі ўжо і зараз хіба яна ў школах як факультатыў, бо прадметаў, акрамя беларускай мовы і беларускай літаратуры, на беларускай мове хіба няма. Нават, я думаю, што і беларуская гісторыя Беларусі на расейскай мове ў школах выкладаецца і ва універсітэтах. І геаграфія, там, калі ёсць Беларусі, таксама на расейскай мове, не кажу ўжо пра матэматыку, там, і іншыя прадметы. Але яшчэ раз кажу, што беларускай мове ў жытку яна кансалідаваная зараз. Ўсё ж такі сфарміравалася даволі моцнае ядро
беларускамоўных дзеячоў, культурных і палітычных, і журналістыка, яна амаль уся стала беларускамоўнай. І таксама дзякуючы, на жаль, дзякуючы таму, што зрабіла Расія ў 22-м годзе, то бок адбылася ўсё ж такі змена ментальнага коду, і беларуская мова нават для значнай часткі тых людзей, якія выйшлі з глыбіннага сну там у 20-м годзе, яна стала базавым культурным кодам і стала мовай палітыкума, так, дэмакратычнага, і ад гэтага коду ўжо будзе цяжка адмовіцца, нават калі гэтыя людзі вернуцца ў Беларусь пасля зменаў. І той фундамент беларускай мовы, тая аснова, перш за ўсё, што стала ясна, што беларуская мова – гэта сучасная мова, мова палітыкі, мова культуры, мова кінематаграфіі. Яна яшчэ не стала масавага ўжытку мова, але гэта мова інтэлігенцыі, мова культуры, мова адраджэння, мова супраціву і расійскай навалі, расійскай агрэсіі, расійскай акупацыі рэжыму Лукашенка. Яна ўжо насычана сучасным драматизмам, яна насычана крывёй, бо за яе заплацілі крывёй людзі, якія ў вязніцах, якія па-за вязніцамі, той жа Алесь Пушкін, якога там катавалі за тое, што ён размаўляў па-беларуску. То бок мова набрала тую каштоўнасць, якая матэрыялізуе яе. Яна не толькі там недзе на ўзроўню ментальных мадэляў, гэта ўжо стыль жыцця. І амаль усё серадовішча, якое знаходзіцца ў замежжы, гэта там больш за 100 000 чалавек, яно становіцца беларускамоўнай. Нават тыя людзі, якія ніколі не ўжывалі беларускай мовы, пераходзяць, намагаюцца размаўляць, бо гэта стала аспектам экзістэнцыяльнага жыццёвага выбару. І калі ўжо гэта становіцца элементам свайго уласнага жыццёвага выбару, то так ці інакш мова вернецца ў Беларусь нават пасля такіх жорсткіх зачыстак і русіфікацыі. Ну і больш таго, калі будуць адчыняцца ўсё больш і больш факты тых злачынстваў, рэпрэсіяў, якія чынілі тыя людзі, якія звязаныя былі з расійскім светам, калі беларуская мова набярэ асаблівы статус і ў школах, і ва ўніверсітэтах, калі гэта стане для маладога пакалення элементам свайго ўласнага адраджэння, я думаю, што хутка, нават значна хутчэй гэты працэс набярэ хаду і моц, чым гэта было ў 90-е гады. Ўсё ж такі працэс незалежнасці, працэс таго, што беларуская мова пашырылася ў інфармацыйнай прасторы, ён адгуляе сваю ролю. І гэтыя патугі прыхільнікаў эмскага указу, так, калі забаранялі украінскую мову, ці прыхільнікаў Мурав'ёва-Вешальніка, яны не зломяць ужо той ключовай парадыгмы у нашай культуры, у нашай мове, якая ўжо акрэслілася. Хутчэй будзе ўжо сорамна размаўляць па-расейску. Вось я думаю, што дойдзе да такого моманту, што сорамна будзе размаўляць ўжо шмат каму зараз сорамна размаўляць па-расейску. Шановное гаспадарства, я хочу зараз зрабіць такую невялічкую аб'яву, звярнуцца да вас с такой просьбай. Я прыгадываю, як падчас збора на дроны, якую аб'явіў свой час Балаганаў, шмат хто пісаў: давайте збіраць на рэпы супрацьдронавыя такія адмысловыя там ружы там ці прыстасаванні для абароны наших ваяроў. Так вось, я зараз хочу до вас звярнуцца, падтрымаць збор, які аб'явіў вядомы ваяр з батальёна Волат полка Каліновска Дзяніс Урбанович. Я думаю, что Дзяніса Урбановича, які неаднаразова быў паранены і заўсёды знаходіцца на перадавой, прадстаўляць не трэба. Спасылачка на тэрміновы збор на станцыю рэп для штурмавога ўзводу батальёна Волат ёсць у нас у каментарах.
каментарах. Калі ласка, шаноўнае гаспадарства, далучайцеся, падтрымайце хлопцаў з палка Каліноўскага батальёна Волат. Рэба гэта вельмі патрэбная штука, і дадзеным выпадку гэта той збор ад таго чалавека, якому асабіста я давяраю і якога заклікаю вас усіх падтрымаць. Дзякуй вялікі, што калі раптам пагоіцеся і падтрымаеце, толькі захоўваеце бяспеку. Ну і яшчэ раз нагадываю пра тое, што можна падпісвацца на тэлеграм-канал Паўла Усава, калі для вас гэта бяспечна. Ну і безумоўна не забывайце на YouTube канал Еўрарадыё. Подписывайтеся, націскайце на званочак, расшэрвайце і задавайце свае пытанні. З гэтай нагоды, вось, спадар Павел, мне прыгадваюцца размовы, якія ў мяне былі падчас зараз, як это скажем, можно тут при вас говорить это слово, выборы ў координацыйную раду. Ну, была такая агітацыйная кампанія, хто там шоў на гэтыя выборы, і размова с лідарам спісу Блок Прокоп'ева Егорова, с Прокоп'евым. Калі там і ў каментарах людзі у яго пыталіся наконт там стаўлення да беларускай мовы і вот як ён бачыць гэтае пытанне, і ён неаднаразова казаў і ў нас у інтэрв'ю і ў іншых інтэрв'ю, што, маўляў, паглядзіце сацыялагічныя даследаванні, якія ёсць апошнія, якое стаўленне у беларусаў, асабліва унутры беларусаў, да беларускай мовы, да тое, каб яна была адзінай дзяржаўнай мовай. Цяпер вельмі такое вот, скажем так, невысокое стаўленне, і таму давайте, маўляў, не педалировать гэтае пытанне, давайте гэта улічваць і не выносіць пытанне беларускай мовы там некуды, не браць яго на штандар. Як вы думаете, да чаго вось такая, ну, ці мае права на існаванне такая зараз пазіцыя, да чаго яна прывядзе? Калі мы сыходзім з пазіцыі нацыянальных інтарэсаў, то такія разважанні яны супярэчаць нацыянальным інтарэсам, бо нацыянальных інтарэсаў не можа быць без апоры на ключавыя грунтоўныя каштоўнасці. Гэта мова, гэта культура. Ну, спадар Павел, давайте вот, калі это палітычны вось такі рацыянальны падыход, палітыка. Чыя палітыка і чый рацыянальны падыход? Ну, давайте. Асобна ўзятага палітыка, які, ў прынцыпе, ведае настроі выбаршчыкаў. Добра, тады давайте вернемся да Савецкага Саюзу, бо ў 91-м годзе ў сакавіку колькі там 80 амаль адсоткаў беларусаў прагаласавала за тое, каб застацца ў Савецкім Саюзе, і да гэтага потым увесь час вярталася дума расійская з камуністамі, і потым ужо пуціністы да гэтага рэферэндуму, што развал Савецкага Саюза гэта не канстытуцыйны акт, бо большасць насельніцтва тых, хто ўдзельнічаў у галасаванні, яны прагаласавалі за захаванне Савецкага Саюзу. Там у новым фармаце ці ў старым гэта ўжо не мае значэння. Для акрэслівання палітычнага якраз таки патрэбна эліта. Эліта акрэслівае стан рэчаў, эліта акрэслівае туды, куды рухаецца краіна. Калі Прокоп'еў пачне размаўляць па-беларуску, і ягонае відэо, якія ён там запісваў у 20-м годзе, 21-м, на беларускай мове будуць набіраць па там некалькі мільёнаў, вось гэта і ёсць уклад у развіццё беларускай мовы. А так ідуць з простага, так, што там падабаецца масам. А масы трэба адукаваць. Масам падабаюцца расійскія серыялы «Менты», там вуліцы разбітых там ліхтароў, так, «Пацаны», там і іншыя серыялы. Яны вось масы выхоўваюцца на гэтых фільмах. І што мы выхоўваем каго? Расійскі свет у масах? Ці мы выхоўваем беларускую нацыю адукаваных людзей, якія не будуць лаяцца, якія будуць шанаваць сваю гісторыю. Ну, калі мы гатовімся рыхтаваць усё ж такі цывілізацыйную нацыю, а не нейкі асклепак ад расійскага свету, ну то Прокоп'еву трэба пачаць размаўляць па-беларуску і несці гэтыя сэнсы, новыя культурныя беларускія коды у беларускія масы, а не падтрымліваць тыя парадыгматы, стэрэатыпы і коды
якія падтрымлівае расійскі свет. Канешне, нацыя, не нацыя, а насельніцтва будзе заўсёды ісці по простому шляху, што бліжэй. Калі яны 30 гадоў адукаваліся там на расійскіх фільмах і серыялах, ну то попробуй іх переключыць на іншую, альбо на літаратуру, на Пушкіне, Дастаевскім, Толстым, ну то переключы іх на Бомарше, Маэма ці прадстаўнікоў іншай культуры. Калі ў школах расійская культура і расійская літаратура і мова займае, ну, не ведаю колькі там, 70% ад ўсёй адукацыі. Ну так што, давайте пакінем гэта, не будзем ніяк змяняць, так на гэтым і будуюцца нацыянальныя інтарэсы. Каб гэта змяняць, і змяняць ужо зараз, а не чакаць, пакуль мы прыйдзем да ўлады, потом пакуль мы пабудуем дэмакратыю, так не пабудуеце дэмакратыю. Не будуючы гэтую дэмакратыю на нацыянальных каштоўнасцях, вы ніколі яе не пабудуеце, бо будуць заўсёды прыходзіць папулісты, антыадраджэнцы, якія будуць казаць про то, ну давайте ўсё захаваем, давайте сябраваць з Расіяй, давайте вучылішча вайсковае пакінем з той старой назвы імя Суворова. Так, вось Беларусь, якая збольшага пацярпела ад Суворова, носіць вось гэты інстытут, які павінен эліту нацыянальную вайсковую фарміраваць, так, ён фарміруе каго? Ён фарміруе рускамірцаў, рускамірскую эліту, прозвішча Суворова, ката Беларусі. Вось калі гэта будзе імя Касцюшкі ці імя Каліноўскага, вучылішча вайсковае, афіцэрскае, вось тады гэта будзе нацыянальная ўжо школа, нацыянальная эліта. Калі гэта будзе вучылішча імя Вітаўта, ці Андрэя Полацкага, вось я тады разумею, ці Рагвалода, вось я разумею, тады людзі ідуць і разумеюць, куды яны ідуць, а не становіцца Суворовымі і Ушаковымі, так, гэтымі тымі людзьмі, якія зневолілі частку Еўропы. Вось давайте ў такіх катэгорыях, і гэта трэба папулярызаваць зараз. Зараз трэба казаць пра гэта і казаць услых, а не ўцікаць, а і давайте, людзі не зразумеюць, людзі ўсё зразумеюць, калі ім пачнуць тлумачыць, коштам чаго яны зараз жывуць, што з іх свядомасцю зрабілі. Не будзе такога, ведаеце, ідэальнага моманту, як это было ў габрэяў, якія там 40 год вадзіліся па пустыні, пакуль не вымерла тая частка, якая памятала і казала, давайте лепей па-егіпецку размаўляць, навошта нам там гэтая наша габрэйская мова, гэтыя 10 скрыжаляў, новыя богі нас там добра кармілі. Ну давайте вернемся ў Егіпет, ну давайте ў Савецкі Саюз вернемся, ў Расію вернемся, там то добра кармілі, там калбаса па 3,40 была і водка, калі хтосьці памятае гэтую міфалогію, якую удалблівалі ў головы. І вось зараз гэтая новая кшталт, новыя міфалогіі, ну давайте вось усё ж таки не педаляваць гэтую тэму, ну гэта просто значыць давайте нічога не мяняць у Беларусі. Бо толькі калі ментальнасць, свядомасць зменіцца, а змяніць яе можна толькі праз мову, праз свае ўласныя культурныя коды. Інакш яна не памяняецца. Я кажу пра насельніцтва, якое знаходзіцца зараз пад інфармацыйным, палітычным прыгнётам і гэтак далей. І калі гэта ментальнасць не змяняецца і коды не змяняюцца у тых людзей, якія лічаць сябе элітамі дэмакратычнымі, то мне пытанне, ці яны дэмакратычныя эліты ўвогуле, то, канешне, тады амаль немагчыма будзе змяніць нічога, што знаходзіцца ў Беларусі з такім патэнцыялам, які меў там Пракоп'еў у сваіх прамовах, там у 20-е гады можна было прасоўваць, рэкламаваць і паказваць, наколькі яна мілагучная і уплывовая гэтая наша родная мова. Ну, а так людзі лянуюцца, ну, мне прасцей, лягчэй па-расейску. Ну, жыць у калоніі таксама прасцей, навошта змагацца там, ось можаш атрымаць сабе фактычна, навошта нешта змяняць, навошта там дэмакраты, дамоўся з Пуцінам у межах там гэтай карупцыйнай сістэме, дадуць сабе 10 рэстаранаў, рэстарацыі, навошта табе дэмакрацыя, дэмакраты, навошта табе захад. Тая ж самая логіка. Ну, з іншага боку, мы назіраем сапраўды вот тое, пра што вы кажаце, што беларуская мова становіцца патрэбнай як складнік прафесійнай дзейнасці і ўвогуле
свядомасці людзі паступова пераходзяць. Вось буквально на мінулым тыдні юрыстка-міжнародніца Екатерина Дзейкала у нас у эфіры цалкам по-беларуску. Я как бы так нават увагі не звярнуў. Для мяне гэта як само сабой. Яна кажа потым: Зміцер, ты заўважыў, што я першы раз у эфіры і цалкам усю размову правяла по-беларуску. Той же самы Іван Краўцоў, як бы да яго не ставіцца, але імкнуўся, вот зараз апошні раз прыйшоўшы, палову інтэрв'ю перабіваючы, збіваючыся, але стараўся, імкнецца. Я і кажу, што гэта павінен быць перш за ўсё язык, мова палітыкі, мова дэмакратычнага сярадовішча. Ты не можаш быць беларускім палітыкам, калі не валодаеш і калі не ўжываеш у такіх размовах на важныя палітычныя тэмы, на тэмы Беларусі, карыстацца не можаш карыстацца беларускай мовай. Тады ты не беларускі палітык, ты павінен зрабіць высілак. Ты хочаш змяняць краіну, а самого сябе там зрабіць над сабой высілак, змяніць свае культурныя коды не зможаш. Так і не хочаш. Так як ты збіраешься змяняць Беларусь да лепшых? Вось простыя рэчы, з якіх трэба пачынаць. Я вярнуся да пачатку нашай размовы, але троху з іншага боку. Акурат такі вось і задаюць пытання з гэтай нагоды. І нагадваюць пра тое таксама ў тым ліку, што нашы гледачы пра тое, што ўжо колькі гадоў гісторыя Беларусі гісторыя выкладаецца ў школах на расійскай мове. І зараз вось гэтыя чысткі, якія цягам, не зараз, а пачынаючы з 20-го года, якія ідуць не толькі ў школах, але найбольш пашыраныя ў ВНУ. І вось кіберы днямі буквально здабылі базу рэпрэсій у самым галоўным беларускім дзяржаўным універсітэце. Паводле іх падлікаў да 500 чалавек было. Гэта вот аспіранты, выкладчыкі і ўсе астатнія, то есть вот навукоўцаў было звольнена і выкладчыкаў з цягам 4 гадоў. Бонд пытаецца: як вы ставіцеся да таго, што адбываецца ў БДУ? Вы ж таксама вучыліся ў аспірантуры на кафедры паліталогіі у прафесара Рышэтнікава. Ці знаёмы вы з арганізатарамі рэпрэсій асабіста і што думаеце пра гэта? Я не ведаю, хто там арганізоўваў рэпрэсіі. Безумоўна, тым больш, што ўжо ўсё ж такі даўным-даўно адвучыўся. Не, у сэнсе я не думаю, што... Я, па-перша, зараз не ведаю, хто там ввогуле кіруе кафедрай паліталогіі ці аспірантурай у БДУ паліталагічнай, як там выглядае гэтая структура, але, давайце шчыра, гэтыя рэпрэсіі пачаліся не зараз, не 4 гады назад, яны заўсёды там былі ў сэнсе русіфікацыі, у сэнсе чыстак. Я, напрыклад, калі вучыўся ў аспірантуры, 2000-2003 год, калі яшчэ не было ідэалогіі, вось толькі-толькі яна пачала ўводзіцца як новая квазінавуковая дысцыпліна ў 2001 годзе, на ўсіх занятках аспіранцкіх, доктарскіх, так, не чуў ні разу у мурах БДУ беларускай мовы. А гэта вось 2000-е гады. Там по паліталогіі, там по іншым дысцыплінам. Усе збольшага аспіранты з тых, каго я ведаю, пісалі свае доктарскія, кандыдацкія на расійскай мове. На жаль, і я пісаў на расійскай мове. Давайте прыгадаем, са сваёй альма-матэр Магілёўскі універсітэт імя Кулішова ў 90-е гады там даволі інтэнсіўна адбываўся працэс беларусізацыі. Беларуская мова, беларускія падручнікі, нават паліталогія. Вось мой выкладчык па паліталогіі Михаил Андреевич Малінок, ён напісаў падручнік па паліталогіі на беларускай мове, і там некалькі год якраз такі па гэтаму падручніку ў Магілёўскім універсітэце вучыліся, і шмат якія выкладчыкі, асабліва думаю, што не буду прыгадваць іх зараз прозвішчы тых, хто жывы і знаходзіцца ў Магілёве, каб ім не зашкодзіць, але шмат якія выкладчыкі кафедры
беларускай гісторыі, часткова нават кафедры расійскай гісторыі выкладалі па-беларуску. І гэта ўжо такі паказчык, ніхто іх не прымушаў, гэта такі была унутраная патрэба. Унутраная патрэба размаўляць па-беларуску. Хаця так адбылося, што фактычна толькі я адзін па-беларуску намагаўся размаўляць з цэлага потоку, і гэта была праблема. Але беларуская мова папулярызавалася, яна ўзмацнялася, і нават я памятаю настаўнікаў пачатковых класаў матэматыкі, там вучылі ўжо па-беларуску і рыхтаваліся гэтыя падручнікі, і людзям гэта падабалася, будучыя эліты. Так што не трэба казаць, што там была нейкая гвалтоўная, прымусовая беларусізацыя. Шмат хто імкнуўся, канешне, калі б гэта яшчэ інтэнсіўна папулярызавалася і паказвалася, які ўзровень, я думаю, што працэс пайшоў бы значна хутчэй, без нейкіх праблем, але якраз такі беларусізацыю дэманізавалі. Яны паказвалі, што гэта нейкае там адхіленне ад нормы. А што такое норма? Руская мова? Норма, што ли? Так вось, рэпрэсіі, чысткі шмат у якіх універсітэтах пачаліся там з 98-го, з 99-го, з пачатку 2000-х гадоў, асабліва калі з'явілася гэта ідэалогія. Як калі яшчэ там 1,5 гады паспеў павыкладаць, я ведаю, што на маіх студэнтаў, якія размаўлялі па-беларуску, пісалі даносы яшчэ на пачатку 2000-х, што яны размаўляюць па-беларуску, што гэта ўжо небяспечна. Таму тое, што мы зараз назіраем, яно проста сканцэнтравалася ў часе, яно сканцэнтравалася ў маштабах. Але гэтыя працэсы, ну і, канешне, гэта сканцэнтравалася яшчэ ў тым, што павялічылася інфармацыйны доступ да таго, што мы бачым. Але калі мы паглядзім, як гэта рабілася, як гэта пашыралася на працягу ўсёй гісторыі аўтарытарнага рэжыму лукашэнкаўскага, гэта было заўсёды. Толькі людзі на гэта не звярталі ўвагу. Яны думалі, што гэта нармальна, гэта свядомае, каму яны патрэбны. Пакуль гэтая праблема не пачала кранаць большасць у той ці іншай ступені, альбо там студэнтаў, альбо выкладчыкаў. Ніхто ж не бачыў ніякіх праблемаў там і з Паўлам Северынцам, які там з цяжкасцямі намагаўся працу дыпломную, калі я не памыляюся, па геаграфіі пісаць па-беларуску, праз колькі ён тых супярэчнасцяў і канфліктаў прайшоў у БДУ тым жа на пачатку 2000-х гадоў. Таму гэтая праблема чысткі, яшчэ раз падкрэслю, чысткі выкладчыцкага складу пачаліся на перыферыі значна раней. Я падпаў пад гэтыя чысткі ў 2004 годзе, калі міністр адукацыі, колішні рэктар універсітэту, якім я выкладаў у Магілёве, проста амаль сваім загадам сказаў мяне выкінуць. Бо я бараніў сваіх студэнтаў, якіх змушалі ісці галасаваць датэрмінова ў 2004 годзе. Іх гналі туды галасаваць, а я не сказаў, што вы можете ісці галасаваць тады, калі вы захочаце, ніхто вас не можа змусіць, а іх пужалі, што выкінуць з універсітэта, што на экзаменах будуць мець праблемы. 2004 год, што з акадэмікаў павыкідаюць, прыходзілі там на мае выклады гэтыя як бы прарэктары ці там замдэканы і зачытвалі спісы людзей, якія не прагаласавалі студэнтаў. Я іх проста выкідваў з аўдыторыі за гэта. Потым мяне выкінулі. Але гэта было фактычна з 96-го году. Праблема ў тым, чаму беларусы гэтага не заўважалі. Ім было нецікава. Зараз, канешне, гэта іншы ўзровень доступу інфармацыйнага, іншы ўзровень, скажем, рэпрэсіі, разуменне рэпрэсіі, але гэтыя чысткі рэпрэсіі былі заўсёды. Знішчылі Новаполацкі універсітэт, які быў там ядром беларускасці, там кафедры беларускай гісторыі, пісаліся кніжкі, пісалі на беларускай, выкладалі на беларускай мове, там Вітэбскі універсітэт. Всё гэта знішчалася сістэмна. Просто маштабы пратэстаў 20-го году непараўнальныя з тым, што адбывалася раней.
і безумоўна гэта прыспешыла хвалю такіх сістэмных рэпрэсій, але ж чысткі былі і пасля 2006 году, і студэнтаў чысцілі там пасля пратэстаў 2006 году з вучэльняў выкінулі ледзь там не 500 студэнтаў пасля плошчы, якія выходзілі на пратэсты з БДУ, і так чаму мы пра гэта не прыгадваем. І чысткі былі і пасля 10-го году, і праграма Кастуся Каліноўскага, там, якая была сфарміравана ў 8-м годзе, яна сфарміравалася якраз такі з прычыны таго, што такія маштабныя чысткі былі ў 6-м годзе. А давайте Гродненскі універсітэт прыгадаем, калі там весь гістфак зачынілі, так, амаль, і вычысцілі. Это было яшчэ далёка да падзей 20-го году. Просто кажу, што вось гэтую сваю ўласную гісторыю, драматызм падзеяў, чыстак, рэпрэсій, якія цягнуцца 30 год, вось чамусьці агульна мы не ведаем, што нібы да 20-го году ўсё было добра. Да не было добра, былі тыя ж самыя крывавыя чысткі, рэпрэсіі, збіцці, арыштаванні, сидзелі людзі, катавалі гэтых людзей у вязніцах, і калі б свядомасць гэтая змянялася, тым ліку дзякуючы мове. Чаму таго ж Пракоп'ева і Сахашчыка яна не змянілася ў 15-м, 14-м, 10-м годзе, а змянілася толькі ў 20-м. Нічога не памяняла. Сістэма, якая была ў 10-м годзе, яна тая ж самая была, якая была ў 20-м годзе. Толькі што абвал сістэмы змусіў Лукашенка больш брутальныя, больш крывавыя рэпрэсіі праводзіць. А людзей забівалі і пасля 6-го году, і да 2006 году. Там і Захаренка, і Ганчара, і Завадскага, якіх нават і парэшткаў не знайшлі. Людзей забівалі, але ўсё, і што? Камфортна, нам заробкі плацяць, масты будуюцца, дарогі будуюцца, дамы ёсць, крэдыты можна ўзяць, тэлевізор купіць, паглядзець, халадзільнік паслухаць. Вы ж самі выдатна ведаеце, што, як это там кажуць, была падпісаная сацыяльная дамова паміж грамадствам і Лукашэнкам, умоўна кажучы, лукашыстамі. Вы не лезеце ў палітыку, а я вам даю минимальный социальный пакет, як там кажуть, бесплатная медицина, за якую, правда, трэба платить, бесплатная школа с их сборами и поборами и все остальное. А это с белорусской мовой нехай идут. А это, да, и вообще надо сидеть на кухне борщи варить, а не по площадях шастать. Докладно. Тым не менш, як вы думаете, вот тыдзень таму адбылася прэзентацыя канцэпцыі беларускага даследчага універсітэта тут у Варшаве, у Польше за мяжой, умоўна скажем так. І гэта не першая такая ініцыятыва. Вось быў створаны тым же самым Міленкевічам вольны беларускі універсітэт, хай сабе онлайн, але тым не менш з дапамогай вось таких ініцыятыў, таких інстытутаў, універсітэтаў мы зможам неяк там захаваць, пашыраць, развіваць і навуку беларускую, і беларускую мову, і гісторыю, ўсё астатняе. Калі гэта ініцыятыва рэалізуецца, пакуль што я вельмі скептычна гляджу на магчымасць стварэння такого, рэалізацыі такога праекту, бо з часам, перш за ўсё, рэалізоўваць, згодна з прэзентацыяй, нейкія першыя крокі павінны быць зробленыя толькі ў 2006 годзе, але шмат якія ініцыятывы, якія паўсталі пасля 20-го году, яны засталіся ініцыятывамі і дэкларацыямі. І калі грунтоўна падыходзіць, то стварыць універсітэт, даследчы цэнтр. Тут пытанне, ці даследчы цэнтр, ці універсітэт. Это розныя рэчы. Універсітэт патрабуе даволі моцнай канцэнтрацыі рэсурсаў, перш за ўсё, ресурсаў інтэлектуальных, і досвед ЕГУ паказаў, як нават на гатовай інфраструктуры даволі цяжка зрабіць сур'ёзны акадэміцкі праект, хаця ён быў створаны, але функцыянаваў з велізарнымі праблемамі, узаемаабвінавачваннямі, у карупцыі, у кепскай адміністрацыі і гэтак далей. Вось каб пачаць нешта сур'ёзна рабіць, трэба вывучыць досвед правалу ЕГУ, бо ён павінен быў бы быць той пляцоўкай ключавой, якая павінна была б рыхтаваць нацыянальныя эліты. Але, як мы бачым, быў яшчэ ў тыя часы, калі можна было спакойна ездзіць у ЕГУ,
студэнтаў беларускіх, якія б хацелі ездзіць і вучыцца, там было даволі мала. Стыпендыі не хапала, былі і платныя курсы, так, хаця ЕГУ, наколькі я памятаю, фінансаваўся шмат якімі фондамі замежнымі, у тым ліку скандынаўскімі і нарвежскімі. Потым што сталася? Фактычна амаль палова з таго, што я ведаю, сталіся студэнты прыязджалі нават з Расіі, каб проста праз ЕГУ атрымаць магчымасць легалізацыі ў Літве ці ў іншых краінах еўразвязу. Так вось гэта тая праблема, з якой мы, як беларуская супольнасць, сутыкнуліся: кепскае кіраванне, кепскае адміністраванне, нават спробы запрасіць туды замежных адміністратараў скончыліся нічым. Сышоў апошні рэктар, не справіўшыся з тымі ўнутранымі праблемамі. Таму, сыходзячы вось з такога досведу, калі не будзе сур'ёзнай групы адміністратараў, вельмі прафесійных, гэты праект не рэалізуецца, праект універсітэту. Я нават з сённяшняга дня магу сказаць, што збольшага ўпэўнены, што ён не рэалізуецца. Што тычыцца даследчыцкага праекту, тым больш, што там былі заявы пра тое, што гэта магістарскія будуць дыпломы выдавацца. Вы разумееце, трэба колькі кваліфікаваных прафесіянальных дактароў навук, прафесароў, каб універсітэт атрымаў акрэдытацыю, каб мог мець права выдаваць магістарскія дыпломы, якія будуць прымацца як дыплом па сканчэнню вышэйшай адукацыі на захадзе. Гэта вельмі сур'ёзная праца, якая можа патрабаваць дзесяцігоддзя, а не за 2 гады. Тым больш, што доктарскія. Тыя людзі, якія дэкларуюць пра тое, што будзе установа даваць доктарскія дыпломы, не зусім разумеюць, што гэта азначае. Якая гэта праца. Тым больш пытанне, дзе гэта будзе размешчана. Вось дзе гэты універсітэт, дзе гэта пляцоўка паўстання? На маю думку, значна прасцей, лягчэй гэта было б зрабіць тут, але нават спробы, паглядзіце, колькі было спробы Міленкевіча зрабіць вольны універсітэт. На базе і з супрацаю з Варшаўскім універсітэтам скончылася, на жаль, сумна. Там той же ЕГУ, так. Пакуль што самая эфектыўная праграма, больш-менш з таго, што я ведаю, гэта студыум Европы ўсходняй, так. Гэта вось праграма Каліноўскага, якая функцыянуе ўжо на гатовай інфраструктуры акадэміцкай на базе Варшаўскага універсітэту. Рабіць усё з нуля хтосьці дасць там. Гэта ж якія грошы патрэбны? Якія кадры, там, безумоўна, гэта канцэпцыя добрая, але трэба яе пралічыць. Там патрэбна, каб такі паўстаў універсітэт нават на ўзроўні гуманітарных навук, на ўзроўні гуманітарных, філасофія, гісторыя, не толькі там гісторыя Беларусі, бо амаль паўсюль толькі там філасофія, літаратура, мастацтва, тое, што было па сутнасці ў ЕГУ. Тыя ўсе асноўныя ключавыя аспекты гуманітарныя, яны былі ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. І зараз будзе беларускі гуманітарны універсітэт. А дзе ж столькі выкладчыкаў узяць? Это велізарны штат. Велізарны. Я вось толькі на 20 выкладчыкаў спецыяльна там падлічыў. У год трэба выкладчыкаў, дактароў ці прафесар павінен атрымоўваць больш. Гэта толькі на 20 чалавек. Это павінна ў год на заробак выходзіць каля 500 000 евро. У год толькі на 20 чалавек акадэміцкага штату. А студэнты, ім будуць патрэбны стыпендыі. Гэта стыпендыі, калі гэта Европа заходняя, там Нямецчына ці Аўстрыя, як гэта дэкларавалася, то гэта павінна быць стыпендыя як мінімум там 800 евро, калі гэта дактарат, дактаратскія студыі, магістарскія. Гэта ж, разумееце, гэта ж не тое, што вам дадуць акадэмік адразу. То трэба альбо шукаць кватэру, а колькі гэта будзе каштаваць зняць гэтую кватэру. Стыпендыя павінна быць як мінімум 700-800
евро, каб чалавек мог прыехаць і не думаць, як яму свесці канцы з канцамі, а займацца навуковай дзейнасцю. То бок не працаваць дзесьці па начам у барах і пабах, так, а пісаць магістарскую ці хадзіць на заняткі. Так гэтыя рэчы ўсё трэба пралічыць, колькі каштуе гэтая доктарская праграма ў сэнсе платы навуковаму кіраўніку. Гэта ж таксама трэба. Тут сур'ёзная, фундаментальная сістэмная праца пралічыць, нават вось узяць хаця б бюджэт. Я ведаю, што Павел Церашковіч, выбітны навуковец, працаваў у ЕГУ, ён мог бы прынамсі агучыць, колькі па коштах недаследчыскі там цэнтр. Іх шмат. Пры беларускі даследчыскі цэнтр палітычная сфера добрую працу робіць. Там пры літоўскіх універсітэтах Андрэй Казакевіч. Да, пры універсітэце Вітаўта Вялікага. Ну, вельмі прафесійная праца. Той же цэнтр даследчыскі з беларускімі гісторыкамі пры Варшаўскім універсітэце. То бок, альбо мы будзем просто пладзіць новыя структуры, якія ніколі не будуць рэалізоўвацца, альбо трэба нейкім чынам ужо выкарыстоўваць існуючую базу. Гэта, прынамсі, скараціла б затраты. Аднова пабудаваць з уласным будынкам, як гэта ў ЕГУ было, нейкі новы універсітэт просто сёння немагчыма. Тады, альбо патрэбны велізарныя грошы, велізарныя, альбо гэта будзе вось толькі дэкларатыўная ініцыятыва. Я згодны з тым, што такія рэчы патрэбны, але падыход да рэалізацыі такіх рэчаў, каб не адбылося так, як адбылося з пашпартам, павінен быць ад самага пачатку не дэкларатыўны, а грунтоўна прадуманы. Колькі гэта было б каштавала умоўна, калі кажам пра Аўстрыю ці пра Нямецчыну, у Нямецчыне, у Аўстрыі, колькі б гэта каштавала, я думаю, што гэта значна прасцей, лягчэй было б зрабіць у Варшаве, дзе шмат цэнтраў, дзе шмат спецыялістаў, тым ліку і польскіх. Ёсць жа і інфраструктура ёсць. І не трэба думаць, што вы паклікчыце, адразу прыбягуць туды студэнты вучыцца. Калі студэнты трэба таксама з меркантыльнага пункту гледжання падыходзіць. Студэнты будуць шукаць не толькі ведаў, але таксама матэрыяльнага прыбытку. То бок, калі будзе добрая стыпендыя, калі будуць гарантаваныя ўсе ўмовы, а гэта вельмі цяжка, я ведаю, з якімі цяжкасцямі праграма Кастуся Каліноўскага там распачынала сваю дзейнасць, з якімі велізарнымі цяжкасцямі, хаця была інфраструктура, яны сутыкнуліся з акадэмікамі, там нават уласна студэнты польскія зараз за акадэмікі змагаюцца, бо у Варшаўскім універсітэце недастаткова, колькі там да 20% яны могуць прапанаваць толькі месцы ў акадэміках для польскіх студэнтаў. Но гэта ж усе рэчы трэба прадумваць, пралічваць ад мінімальнага да ўжо там статусных там дактароў навук, прафесароў. А калі вы будете запрашаць там таго ж Йофа ці Марпалса, так, на выклады, яны ж будуць патрабаваць ганарары значна больше, калі яны будуць курсы тут весці, не онлайн-курсы, а офлайн. Калі будаваць універсітэт, то гэта трэба сыходзіць, што гэта не будзе онлайн-універсітэт па Zoom. Это сур'ёзны офлайн-праект, інфраструктурны, з кампусам. І тым больш, яшчэ раз кажу, што студэнты будуць намагацца быць упэўнены ў тым, калі з Беларусі іх запрашаць. Бо ёсць Лазарскага школа прыватная, вельмі добры праект, дзе можна было б нават на базе, бо я ведаю, што ў Лазарскім быў цэнтр беларускіх даследаванняў створан. І кіраўніцтва Лазарскага вельмі добра ставілася да праекту беларускі. Шмат хто там праходзіў стажыроўку, там Рудкоўскі Пётр, Дэнько і іншыя. Так чаму б не пайсці, не паразмаўляць там з кіраўніцтвам Лазарскага, калі ёсць грошы, яны б выдалі там выдатная інфраструктура. Яшчэ раз падкрэслю, што гэта праект, фактычна, які паказвае здольнасці менеджерскія беларускай апазіцыі. Калі як беларуская апазіцыя, грамадскасць была нездольная рэалізаваць такія простыя праекты, як выбары ў каардынацыйную раду, як пабудаванне эфектыўнага, больш-менш аўтарытэтнага органу, як урад там, ці аб'яднаны кабінет, то лепей тады ўжо не брацца за гэта. Калі няма сістэмнага, грунтоўнага падыходу, менеджменту, людзей гатовых займацца, прапісаць бюджэт, прапісаць усе
усе там стаўкі, стыпендыі, ну то не трэба гэтага дэклараваць. Вы на пачатку гэта ўсё пралічыце, а потым скажаце, вось гэта было б каштавала столькі, гэта праект будзе столькі, мы гатовы столькі студэнтаў прыняць, мы гатовы прыняць на стаўку столькі-то выкладчыкаў, прафесароў, мы гатовы ім столькі-то плаціць. Вось калі гэта ўсё прапісана, калі гэта ўсё ёсць, і калі на гэта ёсць грошы, ёсць інфраструктура, то тады гэта ўжо добрая ідэя. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хоць тэмаў і засталося, так і не прагаварылі пра Лукашенко, яго паездку ў Манголію і в Іркутск, дзе атрымаў макет самалёта на ўзмацненне беларускіх паветраных сілаў, але я думаю, што абыдземся і без таго. Галоўнае пра наша сапраўды нацыянальнае пагаварылі. Яшчэ раз заклікаю для тых, у каго ёсць такая магчымасць, далучыцца і падтрымаць збор на станцыю РЭП для штурмавого взвода батальёна Волат. Збор аб'явіў вядомы ваяр Дзяніс Урбанович, хлопец варты даверу, таму калі ласка, падтрымайце яго. А я дзякую Павлу Усаву і заклікаю таксама, калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на телеграм-канал спадара Павла, не забываючыся про YouTube канал Еўрарадыё. А мы працягваем нашу працу. Жыве Беларусь.